свидания. Гэта Белметал на сувязі, у нас гасця гурт Аксаніт. Павітайцеся. Свидания. Брат! Чаму вы называецеся Аксаніт? Што гэта такое? Ну, гэта інтэрпрэтацыя назвы камня, якая на рускай мове гучыць як аксініт. Мы ведаем, што гэты камень вельмі рэдкі і не паддаецца апрацоўцы. Таму мы лічым, што мы, як і гэты камень, не паддаёмся апрацоўцы усялякіх знешніх фактараў. Мы маем свае мэты, задачы, меркаванні, і гэтыя мэты мы будзем дасягаць дзякуючы сваёй творчасці. Так. Ось, а калі з'явіўся гурт, хто ініцыятар, навошта гэта ўсё? Гурт з'явіўся, гэта адбылося ў сярэдзіне лета 2012 года. Пачаткова ў нас існаваў свой рэпертуар, а калі склаўся канчатковы састаў гурта, тады мы і прыйшлі да агульнай назвы. А якая ідэя гурта? Асноўная ідэя нашага гурта, як і ўсё наша творчасці, гэта тое, што мы, як нацыя, павінны ведаць і захоўваць сваю гісторыю, мову, ніколі не цурацца гэтага, і таму гэта ўсё мы адлюстроўваем у сваіх песнях. А што з'яўляецца натхненнем гурта? Чым з'яўляецца? Натхненнем гурта з'яўляецца тэма нашай радзімы. Барацьбы за яе, барацьбы за галоўныя каштоўнасці нашай радзімы, нашага народу. Вось. Гэта і з'яўляецца нашым натхненнем. Дзякую. Калі гэта магчыма, распавядзіце, якія гурты вас натхнілі, што з'яўляецца арыентырамі, ідэаламі? Галоўнае, ідэалу не існуе. Таму што на кожнае ідэальнае можна знайсці яшчэ ідэальней. Таму у нас свая мэта, свая музыка. Накіравання на ніякія гурты ў нас няма. Ось, а якая іерархія ў гурце? Хто што робіць? І вы вырашаеце ўсё разам, дэмакратычна, ці ёсць нейкі? Вырашаем, канешне, усе пытанні мы разам, але абавязкі безумоўна існуюць у кожнага свае. Напрыклад, вось барабаншчык, ён адказвае за сваю частку музыкі, а таксама з'яўляецца нашым ідэйным натхненнем. Вось Андрэй, гэта наш кампазітар і арганізатар нашага гурта. Бас-гітарыста цудоўна ўдаецца наладжваць сувязі з арганізатарамі розных працэсаў. Гэта ён з усімі бухае, так? Да. Засланец. Я, напрыклад, пішу тэксты і партыю клавішных. Вакалісты паюць і натхняюць астатніх удзельнікаў на творчасць. Вельмі прыгожа. Якія планы ў каманды? Што вы зараз робіце? Што вы будзеце рабіць? Ну, зараз мы скончым працу над нашай дэмапласцінкай. Вось. І ў скорым часе мы плануем запіс на студыі нашого поўнафарматнага альбома. А колькі будзе песня ў дэмкі? У дэмкі будзе 5 песень. Потым мы напішам астатні. Ну, можа распавесці, як будзе называцца? Ну, пакуль гэта сакрэт. Сакрэт. Ага, ну дзякуй, дзякуй. Ось, так, а распавідзіце, вы будзеце выкарыстоўваць народныя інструменты, ці вы будзеце, не? Не будзем. Не, выкарыстоўваць не будзем, бо гэта прылічна да фолк-метал сцэны, ну, як не метал сцэна. Ну, в принципе, фолк-метал. Ось, таму нам не патрэбна гэта, у нас асаблівы стыль, асаблівая музыка свая. І таму мы не будзем выкарыстоўваць народны інструмент. Дзякуй. А адкажыце, як вы лічыце, чаго не стае беларускай сцэне, чаго і не хапае? Беларускай метал-сцэне не хапае падтрымкі слухачоў, гледачоў. Можна і так сказаць. Вось, як гэта было раней, у даўнія часы. Вось, калі мы збіраліся з хлопцамі вялікай толпой і хадзілі на канцэрты, каб падтрымаць гурты, хай яны былі і незнаёмыя, но ўсё ж мы хадзілі. Гэта было цікава. А чым ёсць для вас менавіта беларускі метал? Як вы вызначаеце? Вось вы чуеце і кажаце, ну, гэта беларусы граюць.
Ну, а кроме того, что чується дренний гук там. Все дренно. Русская мова. Ага, то есть только Ахаліга та Гудставер, наприклад. Використання гармонії по типу білоруської народної музики. Ось, по гэтому сразу можна пазнаць, што гэта беларускі гурт. Ага, з розных гэта дударскія тэпінгі, так? Ага, файна. Не абавязкова. Ідэя. Мне спадабалася як адзін чалавек, які не адносіцца да музыкі, пры праслухоўванні нашого матэрыялу, казаў, от я чую, што гэта родное, што-то сваё, но не магу вспомніць, што гэта. А вось адкажыце, вось вы чулі пра наш партал Белметал, вы глядзелі яго, як ён вам? Да, чулі і глядзелі, вельмі добры партал, але вам, як і нам, не хапае падтрымкі слухачоў, як і было раней, як я ўжо распавядаў, вось. Заходзьце на belmetal.org, глядзіце навіны, слухайце беларускую музыку, далучайцеся да руху. Бебе с рулю пердя.